Удзельніцы праекта «Дом успамінаў» прадставілі для выставы больш за 300 экспанатаў, сярод якіх і рэчы фондаў Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы, што паказваюць паэта не бронзавым помнікам, а рэальным чалавекам. Побач можна ўбачыць хатнюю піжаму Янкі Купалы і сукенку 50-х гадоў, падобную да той, што насіла жонка пісьменніка цёця Ўладзя. Але пашыла яе ў свой час адна з удзельніц праекта на машынцы, якая дапамагла яе сям'і перажыць вайну. Адна з удзельніц нарадзілася ў горадзе Паўлава, гэта Расія, і калі ёй было 6 гадкоў, якраз напярэдадні Новага года было абвешчана, што будзе конкурс, і трэба выступаць на навагоднім ранішніку ў касцюме аднаго з народаў ССР. І яна па паштоўках, якія захавала таксама да сённяшняга часу, тады маленькая дзяўчынка абрала менавіта беларускі народны строй. Маці ёй пашыла, яна заняла другое месца. Балючая тэма выставы – гэта ўспаміны пра вайну, бо адной з удзельніц разам з бацькам-чыгуначнікам давялося павандраваць па розных гарадах Савецкага Саюза і вярнуцца ў кватэру на Кірава, але паўсюль з імі быў прайгравальнік, які і зараз працуе. Мы адразу вызначыліся з напрамкамі, што гэта будуць 6 тэм. Гэта гасціннасць, утульная атмасфера, дома, вытокі, нашы карані, гэта бібліятэка, мода, музыка і Вялікая Адчынная вайна. На выставе «Дом успамінаў» можна ўбачыць пасляваенныя выданні, якія чыталі ўдзельніцы праекта і выкарыстоўвалі ў працы, не толькі ўбачыць кружэлкі, але і пачуць у залах любімую музыку іх юнацтва. Адна з удзельніц у маладосці спявала на сцэне у парку імя Максіма Горкага, акампанятарам ёй быў харавік-дырыжор Сергей Дайнека. А па адукацыі яна па прафесіі настаўніца рускай мовы і літаратуры, і, дарэчы, гэта самая старэйшая удзельніца праекта, ёй 81 год. Па ініцыятыве ўдзельніц праекта выстава «Дом успамінаў» будзе працягвацца ў 2021 годзе, а наведвальнікі старэйшыя за 60 год могуць наведаць экспазіцыю бясплатна.